Пракуратура Гарадзенскай вобласці распачала крымінальную справу супраць настаўніка сярэдняй школы, абвінаваціўшы ў паклёпе на Лукашэнку. Гэта толькі адна з праяваў рэпрэсіяў рэжыму супраць беларускіх палякаў. Лідары Саюза палякаў Беларусі ды незалежных польскіх арганізацый другі тыдзень застаюцца за кратамі. Амбасадары краіны ўзаемна адкліканыя, а прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда пачаў міжнародныя перамовы і заклікае ЗША разгледзець праблему на найбліжэйшай радзе бяспекі АН. Ці распачаў Лукашэнка неабвешчаную вайну з заходнім суседам, ды ці рыхтуецца да гандлю палітвязнямі, высвятляла Настя Іліна. Анжеліка Борус, Анджей Пачубат, Марыя Чішкоўская, Ірына Бярнацкая, Ганна Панішева, прадстаўнікі Саюзу палякаў Беларусі ды польскіх незалежных арганізацыяў прызнаныя палізняволенымі і застаюцца за кратамі. Нават пасля таго, як прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда накіраваў адмысловы ліст прэзідэнту ЗША Джо Байдену. На Лукашэнку такі крок не падзейнічаў. Мне здаецца, што не толькі пісьмо прэзідэнта, але таксама і ліст да Апалоніі вельмі цікавая з'ява. І бачна, што з Канады, што з ЗША ідуць лісты салідарнасці. Канешне, можам казаць, што Лукашэнка не будзе нічога рабіць на такі грамадскі ціск, тым больш, што ён за межамі Беларусі. Але з іншага боку, судзячы па таму, што казаў і кажа Джо Байден і яго каманда, пытанне дэмакратызацыі Беларусі існуе. Хаця на дадзены момант амерыканская дыпламатыя займаецца больш важнымі справамі. У сваю чаргу Дзярждэпартамент ЗША пасля зварота Анджэя Дуды не толькі зрабіў заяву, дзе скрытыкаваў рэпрэсіі супраць польскай нацыянальнай меншасці. Вашынгтон таксама анансаваў увядзенне санкцый супраць 9 беларускіх прамысловых гігантаў. Абмежаванні пачнуць дзейнічаць 27 красавіка, калі палітычных вязняў не вызваляць. Я думаю, што так у Вашынгтоне, як і ў еўрапейскіх сталіцах, ведаюць, што праблема Саюза палякаў Беларусі гэта часть праблемы з палітыкай у Беларусі ўвогуле. Але ці мае Польшча нейкія ўласныя рэальныя інструменты ўплыву на рэжым Лукашэнкі? Бо гэта далёка не першы раз, калі лідары польскай меншасці апынуліся за кратамі. Ды не сакрэт, што ў краіне фактычна ліквідаваныя польскія школы, абмяжоўваецца актыўнасць польскай меншасці. З аднаго боку, гэта двухбаковая стратэгія, палітычны ціск на беларускія ўлады, адначасова, мне падаецца, гэта прынясе больш плёну ціск еўрапейскага звязу. Да гэтага часу санкцыі, якія ўводзіліся супраць рэжыма, не былі паспяховымі, бо не былі моцнымі, бо былі скіраваны супраць персаналі, а не сектарныя. Калі беларускія ўлады будуць весці палітыку шантажу і рэпрэсій супраць польскай меншасці, якая меншасць еўразвязу, то пытанне сектаравых санкцый, у першую чаргу супраць нафтаперапрацоўчай галіны, могуць з'явіцца і на павестцы палітыкі еўразвязу. Сапраўды, эмбарга на беларускія нафтапрадукты, якія ўсцяж ахвотна набываюць чальцы еўразвязу, істотна ударылі па бюджэце Лукашэнкі. Мэта прымусіць да дыялогу з грамадствам. Гучаць і больш радыкальныя прапановы. Так, палітолог, дзеяч антыкамуністычнага руху ў Польскай Народнай Рэспубліцы Ежы Таргальскі ў эфіры Радыё ВНЕТ заявіў, што рэальны крок з боку Польшчы быў бы татальнай ізаляцыяй Беларусі суседзямі. Рэакцыя польскіх уладаў мусіць быць простая. Разам з Літвой эканамічна заблакаваць Беларусь, адклікаць нашых дыпламатаў, выкінуць усіх беларускіх дыпламатаў, давесці Беларусь да поўнай ізаляцыі, як гаспадарчай, так і палітычнай. Але баюся, што ўсё спыніцца на бутафорскіх і сімвалічных дзеяннях. Такі сцэнар малаверагодны, але па вялікаму рахунку Польшча мала мае козыраў. Эканамічна Беларусь ад Польшчы, як ад Расіі, не залежыць. Польскіх інвестыцыяў, дзяржаўных інвестыцыяў у Беларусі практычна няма. Ёсць прыватныя інвестыцыі, але, вы ведаеце, калі была проба лепшых адносінаў між Польшчай і Беларусі ў 17 ці 18, шмат казалася пра тое, каб інтэнсіфікаваць польскія інвестыцыі ў Беларусі, што польскія інвестары могуць увайсці ў беларускія дзяржкампаніі, дапамагчы ім з мадэрнізацыяй і гэтак далей. Але з гэтага нічога не выйшла. Падавалася, да пагаршэння стасункаў можна было падрыхтавацца загадзя, але своечасова зроблена гэта не было. Праблема польскай знешняй палітыкі ў тым, што мы не маем ніякага ўплыву на беларускія ўлады і не маем ніякіх добрых кантактаў у номенклатуры. Калі мы прабавалі будаваць нармальныя
стасункі з Беларусю 4-5 годаў таму можна было лічыць, што штосьці ўдасца, але гэта быў праект не падгатоўлены. Пакуль жа прадстаўнікі Саюзу палякаў застаюцца за кратамі, але спадзяюцца на дапамогу звонку. Маем надзею, што дзякуючы пратэстам людзей добрай волі ва ўсім свеце і перш за ўсё ў нашых суседзях, гэта, конечно, у Польшчы, Літве, на Украіне, што усе нашы сябры апусцяць арышт і будуць на свабодзе. Але колькі ім гэтая свабода будзе каштаваць для Лукашэнкі, палітвязні традыцыйна гэта інструмент дыялогу з Захадам. Лукашенко ўжо гатовіць гандаль палітвязнямі, ўжо гэта для мяне гэта ўжо відавочна. Мне падаецца, што спачатку ён зрабіць все ж такі зачыстку польскіх школ, што ён спрабуе все ж такі зачысціць незалежныя арганізацыі, а потым ужо перайсці да гандлю палітвязнямі, як гэта было заўсёды. Гэта пытанне часу, як для мяне. Чым больше у Беларусі будзе праблемаў у эканоміцы, тым хутчэй ён перайдзе да гэтага гандлю. Але спачатку, канешне, яму трэба набраць як можна больше кандыдатаў на палітвязняў. Якраз грамадзяне Беларусі польскай нацыянальнасці з пункту гледжання Лукашенка яны добра падыходзяць к гэтаму плану, потому что гэта мы бачым па польскіх ЗМІ, што яны зацікаўлены тым, што адбываецца з беларускімі палякамі. Пытанне пераследу польскай меншасці ў Беларусі было галоўным на адмысловай канферэнцыі ў польскім сенаце з удзелам палітыкаў, экспертаў з еўрапейскіх структураў і ЗША, а таксама прадстаўнікоў штабу Святланы Ціханаўскай і нацыянальнага антыкрызіснага ўраду Паўла Латушкі. Польскія сенатары падкрэслілі, што пытанне рэпрэсій лідараў Палоніі мусіць гучаць на міжнародным узроўні. Але што да тактыкі ўплыву на Беларусь, прагучалі розныя меркаванні. У дыскусіі ўдзельнічала беларуская экспертка. Пытанні, па якім думкі раздзяліліся, гэта тое, ці еўрапейскія краіны павінны зараз высылаць, накіроўваць, правільна сказаць, сваіх паслоў амбасадараў у Беларусь і, адпаведна, прымаць агрэманы, абвяверчыя граматы, але некаторыя удзельнікі канферэнцыі, таксама у нас быў амбасадар Злучаных Штатаў Польшчы, ён казаў, што гэта можа быць не вельмі прадуманым правільным механізмам. Пытанне нумар 1 застаецца перамова з рэжымам Лукашэнкі на такіх міжнародных пляцоўках, як АБСЕМ ці ААН, пра якія ішла гаворка падчас тэлефоннай размовы паміж Эмануэлем Макронам, Ангелай Меркель і Владзімірам Пуціным. І пакуль Лукашэнка цешыцца тым, што ачысціў вуліцы ад пратэстоўцаў і ў перамовах не зацікаўлены, масавае галасаванне беларусаў на платформе «Голас» выразна прадэманстравала, што беларусы патрабуюць ад улады перамоваў.